У вялікіх прасторах ніжэйшага свету існуе бязмежная колькасць цудоўных феноменаў. Вялікі бляск выбухаючай зоркі, спрытны танец касмічнага пылу праз туманнасць. Але раз у 1000 гадоў нашай рэальнасці адкрываецца неверагоднае відовішча. З глыбокіх таямнічых кутоў космасу пачынаюць капаць слёзы забытага калоса. Слёзы з надзею і мараў усіх жывых істот, якім не наканавана збыцца. Зглушаныя і накіраваныя, яны ляцяць па начным небе, асляпляльныя ў сваёй прыгажосці. Тое, што смяротныя бачаць як зорапад, мы бачым як слёзы Азатота. Тата, а мы зможам іх пабачыць? Так, дарагая, абяцаю. Калі прыйдзе той дзень, мы абавязкова будзем там разам. Дабранач, маё сувянятка. Дабранач. Гей, тат. Тат? Тат. Так, я ведаю. Хутка ўсё перавязуць. Вядома, яны асцярожныя. Тат, што адбываецца? Відаць, твоя маці не можа пражыць і пары хвілінаў без усіх сваіх манатак. Што? Не, я не настройваю яе супраць цябе. Так, Стэла! Больш не давядзецца бачыць твой блядскі твар! Тат, ты ж вырашыш гэта да вечара, так? Што? О, наўрад ці. Ведаючы тваю маці, гэта на ўсе выхадныя. Не далікатнічайце, зламайце ўсё, абы ўлезла. Што? Што ты толькі што ім сказаў? Але увечары мы збіраліся... Дарагая, можа, пагаворым пазней? Твая маці сёння сапраўды СУК. У якім, блядь, сэнсе? Адкуль мне ведаць, што ты ўмееш складваць літры ў словы? Не бачу, каб ты чытала. Я забяру ўсё! Усё, што ў цябе ёсць! Луна, милая, почекай, просто... Чорт, Луна, прошу, мы можем... Блять! У сенсі, вау, добрый кидок, милая, я так ганаруся тобой! Што адбываецца, мілы? Оу, Бліц нарэшце пагаварыў з ёй пра стаўленне да кліентаў. Просто лічу, што невялікія змены дапамогуць табе быць больш прыязнай, разумееш? Я і так прыязная. Калі я такая жудасная, можа, адрасціш яйцы ды заменіш мяне? Добра, можа, я так і зраблю? Што? Можа, я так і зраблю, паненка. Так, дакладна, у выхавальных мерах, таму можаш вяртацца на сваё месца. Сэр, калі дазволіце, вы ўсё робіце правільна. Калі мы не можам наняць кваліфікаванага адміністратара, як людзі могуць давяраць нам расправу над іхнымі ворагамі? Гэта будзе добра для бізнесу. Адвядзі мяне да зорак. Сэр? Якога хера? Луна? О, так, у нас гость. Дзе я? Гей, гэта мой раён, сучка! Забирай свой гаўняны касцюм і валі нахуй адсюль! Пратэст! Пратэст! Пратэст!
О, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, о, чорт, що я, блядь, скажу Столасу? Ну, ви йому подобаєтеся, сер. Може, ён зрозуміє, калі... Мой член, вядома, добры, але не настолькі, Моксі. Сэр, не думаю, што ў нас ёсць выбар. Дык што, хочаш, каб я патэліў яму і сказаў: «Хей, Столас, твоя дочка прыйшла, узяла твою кнігу і тэлепартавалася хер ведае куды, і мы не можам вярнуць ані яе, ані кнігу. Добра, добра, прыемна пабалакалі, бывай». О, прайшло лепей, чым я думаў. Гей, а ви... Ці можете ви... Як мне потрапить? Я... Пробачте, де я могу... Убачить зорки. Зорныя туры, за сталкеры сваю селебу. Так. Як гэта адбылося? Ты дазваляеш усім запар трапляць у свой офіс і браць бясконца магутныя артефакты? Навошта ёй гэта? Як нам яе знайсці? Куды яна пайшла? Ну, пахне мочой и отчаем. А, Лос-Анджелес. Что? Добра, Луна, зробім усё хутка, туды-сюды, пакуль нас не засеклі. О, да і тут амаль як у пекле. Добра, цяпер да працы. Луні, след. Як мне ўзяць след у гэтым горадзе? Ты нават такой дробязі не дасі рады. Ты нават нічога не зробіш з лішняй вагой? У мяне няма. Табе не перашкодзіць час ад часу спажываць салату. Што? Але я не тоўсты. Перш за ўсё, калі мы працуем па-старому, нам спатрэбіцца маскіроўка. А нам ты не зробіш некалькі такіх, а? На жаль, не. Без майго грымуара мае сілы ў свеце людзей крыху абмежаваныя. Не можаш запомніць блядскія заклёны? О, а ў цябе выдатная памяць. Які ў яго нумар? Ідзі нахер. Менавіта. Гэй, малы, ці не хочаш зацаніць гэтую дэмку? Гэта прэміум музло першага кляса. Ідэальна, каб завіснуць з маленькай лэдзі. О, вау, ты сам напісаў? Дзякуй. О, гэй, чакай, ты просто возьмеш да пойдзеш? Ён сказаў дзякуй. 20 баксаў, бро. Мілі, нам патрэбныя грошы, каб заплаціць гэтаму таленту. Просто вярні дыск, Мокс. Мілі, музыкі ўкладваюць душу і сэрца ў сваю працу. Я не магу вярнуць дыск як нейкую пустышку. Верагодна, так і ёсць. Круты костюм демона, чел! Рок-н-ролл, блядь! У мяне ёсць ідэя, оу! Гэй, верніся! У мяне ёсць ідэя! А злева дом аднаго з інфлюэнсераў, які думае, што ён круты, праз тое, што яго паклікалі на тэлешоу. Ну? Глядзіце, народ! Гэта ж голівудская зорка! Брэнан Рейджерс! Які нахер Брэнан Рейджо? О, боже. Ад'ябіцеся ад мяне! Мілі, дзе ты, твой шлюхамуж? You're my lovely little monster, and I'll never say goodbye. I will kill for you until the day we die. І вось твоя аплата, мой калега Трубадор. Пляваць, мужик, ідзі нахуй адсюль, замінаеш майму бізнесу. Хадзем, детка, трэба дагнаць бліца, пакуль... Гэй, хочаце купіць карціну? Што? Так! Я вылечу гэта з іх зарплаты! Пан Рейджерс, мы вас паўсюль шукалі. Вы мусілі быць на здымках яшчэ гадзіну таму. Якога хера ты вярзеш? Вы запрошаны гость на... Дорогая, я дома! Здымкі ўжо ўвечары, таму паспяшаемся ў машыну. О, не, я нікуды з табой не пайду, спермабак. Вельмі смешна, пан Рейджерс. А цяпер у машыну. Давай, хлопчык, давай. Прыбяры свае блядскія рукі. Луна, Столас, троху дапамогі.
Прабачце, пан, я агент пана Реджерса і думаю, нельга проста... Оу, а ты моцны. Бліц, няма на гэта часу. Вія дзесьці там, магчыма, ў небяспецы. Не хвалюйся, я разберуся. Луна, знайди Вію, мы хутка догоним. Так, командная праца, милая. Яна ў надзейных руках. Зорная сова. Падрыхтуйце яго, выхад праз 5, о? 5 чаго? Мне нельга ўсядком. Пра крызіс асобы трэба было думаць да падпісання кантракта. І я нават не ведаю рэплікі, ідыёт. Для таго Бог і прыдумаў тэлесуфлёры. Яму не трэба рэпетыраваць? Не, это праз 10, 9, 8, 7... Чорт, я не магу, толькі не зноў. Я не выступаў з тых часоў. Бліц, калі ты на сцэне такі ж добры, як у ложку, у іх мову аднеме. У разе, каб мы вярнуліся да пошуку Віі. Ні пуху, ні пер'я, дарагуля. Мотор! А, вось і наш сусед Троні. Чуў пра землятрус? Скажы што-небудзь. О, так. Гэта моя жонка звалілася з ложка. Смех. Так, а потым гэтая сучка стукнулася галавой і разбіла сабе чэрап. Паўсюль была кроў, яна абмачылася ў штаны. Сур'ёзна, смейцеся. Абсерваторыя найлепшае месца, каб паглядзець на зоркі. О, Агі, зноў ты гэта зрабіў, ужо 5-я канапа ў гэтым годзе. Ці ведаеш, можа час табе знайсці новы дом? Такі, дзе цябе змогуць цярпець. Я магу ўзяць яго, пан Роні. Я буду шчаслівая забраць старога Агі і аказаць яму патрэбную ўвагу. Так, магчыма, варта так і зрабіць. А, якія мілыя і якія сумныя. Можа вам узяць вось гэтага? Моцны хлопец, годны для любой патрэбнай вам працы. О, не, я не шукаю пачварнага дзівака. У сэнсе кагосьці больш прыязнага. Падарунак для жонкі, так? Ніякіх праблем. У нас добры выбар іншых ганчакоў. А хто гэта? А, яна? Гэта проста Луна. Суцэльны кашмар. Сур'ёзныя праблемы з характарам. Яна сыдзе адсюль у наступным месяцы, калі пасталее. З лёгкім ветрам. У яе аніякіх перспектываў. Не забярэш, яна моя, і я яе люблю. Але, пан Роні, вы павінны аддаць мне шчанюка. Проста павінны. А ну не чапай яе ты, анальная расколіна.
О, по-вашому, гэта смешна, мудакі? Яна нягодная, каб быць маці. Я бачу, як яна бавіцца коксам у грымёрцы. Слухай, Роні, думаю, табе лепей... Не! Я не аддам сваё дзіця, сучка! Я ніколі ад яе не адмоўлюся! Вы шварынец! Прэч ад мяне! Я иду, блиц! Пробачьте, дозвольте. Пойдзем шукаць нашых дачок. Гей. Гей. Як ти мені знайшла? Праз грехограм. Кльовые фотки. О, дякую. Ти у парадку? Якая я дурниця. Цілий день шукала місце, каб убачить нейкий тупий зоропад. І у виніку знайшла гэта. Так, смохтай яшчэ, сука. Ведаеш, твой тата вельмі хвалюецца за цябе. Так, таму ты тут замест яго. Яму было не да абяцанак, а цяпер не да таго, каб прыйсці і забраць мяне самастойна. Лепей марнаваць час на сваркі з маёй мамай. Чаму ён ненавідзіць яе больш, чым любіць мяне? Часам усё не так проста. У такім дзярме складана разабрацца. І ва ўсіх свае хібы. Асабліва ў бацькаў. І часам яны лажаюць. Ну, увесь час. Але гэта не значыць, што ім пляваць. У такім выпадку дзе ён? Ён недзе там, унізе. Ён тут? Шукае цябе. У сэнсе... Знізь планку. Магчыма, у яго не заўсёды ўсё атрымліваецца, але ён стараецца. А гэта больш важна, чым ты думаеш. Гатовая ісці? Так. Цяпер нам трэба знайсці, дзе... Луна! О, Луна, моя милая дзяўчынка, мне так шкада. Я ніколі не замяню цябе, што б ты не зрабіла. Мы квіты. Тата, мне вельмі шкада. Я так рада, што ты ў парадку. Але што цябе прымусіла такое зрабіць? І я яшчэ не вучыў цябе такім заклёнам. Я хацела ўбачыць зоркі, якія ты абяцаў. Зоркі? Слёзы Азатота. О, не. О, моя дорогая милая Вія, мне так шкада. Я ведаю, тата, нічога. Цяпер ты тут. Што гэта за нахер? Моя акторская кар'ера. Паглядзі туды. Бачу. Дзе, блядь, МДМ? Мастацтва, гэта цяжка. Марш, містер! Пераклад Д. Гучка, студыя кавярня. You're my pretty ray of hellfire, and you set my soul alight. I'm a flame with love, for you, my dove, you see. You're the sweetly rod
rotten pustule on my heart as it decays. You're the stench of evil clinging to my every dying day. You're the melody in every song. You're the reason nothing's ever wrong. You're the first thing that I think of when I wake anew to kill again. You're my lovely little monster, and I'll never say goodbye. I will kill for you until the day we die.